Массовое звольнение праз крызіс. І мяне сёння звольнілі. Срака брыдотная, блядскі крызіс. Думаю, табе трэба больш працаваць. Ты паехаўшы ці што? Я і так на кассе 6 дзён на тыдзень. Куды ўжо больш? Ну ёсць яшчэ 7-й дзень. А чым ты займаўся апошнія 3 месяцы, пакуль тут жыў? Ну што не порхаўся, дык дакладна. Чаго? А што, я не маю рацыю? Мы ўжо 13 тыдняў разам, а ты мне толькі пальцам дазваляеш. А што? Не так? Пальцу мы радыя? А гэк можа ісці на гэк? Ты ж не цнатлівая. Ну, а я пра што, бачыш? Ні халера не атрымліваецца. Набяры мне, калі захочаш паябацца.